Гэта эсэ Уильяма Гібсона 22гадовай даўніны «Мёртвы спявае». Час рухаецца ў адным кірунку, памяць у іншым. Мы дзіўны біялагічны від, які стварае артэфакты, каб супрацьстаяць прыроднай плыні забывання. Я часам думаю, што няма нічога сапраўды новага, што першымі пікселямі былі часцінкі охры, выява бізона якраз у патрэбным распазнаванні. Бізон дагэтуль спрацоўвае дасканала праз усе гэтыя тысячагоддзі. А пра які экран у сённяшнім свеце мы скажам такое праз 10 гадоў. І ўсё ж гэты бізон будзе прысутны для нас на якім заўгодна экране, выцягнуты з першабытнай цемры імпульсам, які мы ўсе адчувалі, калі малявалі дзецьмі. Яго носьбітам будзе гэтая штука, якую мы заўсёды ствараем. Гэты агромністы, неверагодны механізм, які ўтрымлівае памяць у сваіх пустотах. Гэтая глобальная, супольная пратэзная памяць, якую мы будуем ад таго часу, што навучыліся будаваць. Мы жывем і пажылі ў дзіўным часе. Я гэта ведаю, бо калі я быў дзіцем, плыня забывання рухалася адносна бесперашкодна. Я гэта ведаю, бо тады менш было сталай прысутнасці мёртвых. Бо некалі не было кнопкі перамоткі. Бо салдаты, якія гінулі ў бітве на Соме, былі чорна-белыя і не беглі, як бягуць жывыя. Бо на гарышчы свету было ўсё яшчэ не прыбрана. Бо ў горных далінах майго дзяцінства ў Вірджыніі былі старыя, якія памяталі час да гуказапісу музыкі. Калі мы ўключаем радыё ў пакоі нью-йоркскага гатэлю ці недзе яшчэ і чуем, як Элвіс спявае «Heartbreak Hotel», нас рэдка ўражвае незвычайнасць нашай сітуацыі, тое, што спявае мёртвы. У кантэксце даўжэйшага жыцця біялагічнага віду гэта нешта, што змянілася толькі момант таму. Гэта нешта новае, і я часам адчуваю, што так, усё змянілася. Гэтае бесперапыннае пераключэнне паміж тым, што няма нічога новага пад сонцам і што ўсё абсалютна змянілася вельмі нядаўна, напэўна, і ёсць галоўнае напружанне, якое падсілкоўвае маю працу. Нашае цяпер зрабілася адначасова і недаравальна карацейшым і беспрэцэдэнтна эластычным. Перыяд паўраспаду медыйнага прадукту ўсё змяншаецца, ажно да таго, што пагражае знікнуць зусім у нейкай сваёй шалёнай квантавай логіцы, дзе воргалаўскія 15 хвілін робяцца кваркавым вокамгненнем. Але калі некаторыя рэчы прымаюцца ў пантэон кансэнсусу культуры, выглядае, што ім наканавана быць з намі сапраўды вельмі доўга. Гэта шмат у чым функцыя кнопкі перамоткі. І ўсе мы так ці інакш хацелі б трапіць у жорсткую ратацыю. І разам з тым, як гэтая здольнасць да ўспаміну і да паўторнага ператварэння ў тавар робіцца ўсё больш універсальнай, сама гісторыя ўсё відавочней разглядаецца як канструкт, які падлягае перагляду. Калі гэта нашая справа, як біялагічнага віду, загаціць плыню часу, стварыўшы і падтрымліваючы механізмы вонкавай памяці, кім мы зробімся, калі ўсе гэтыя механізмы, як цяпер выглядае наканаваным, урэшце аб'яднаюцца? Канцавым пунктам чалавечай культуры можа зрабіцца адзіны момант фактычна бясконцай працягласці, бязмежная лічбавая цяпер. Але зноўку ж, можа і няма нічога новага ў канцы ўсіх гэтых нашых пачынанняў, і бізон будзе чакаць нас там.